Праблемы з VPN-сервісамі, перабоі ў працы сайтаў, загад аб адключэнні інфармацыйных экранаў на гомельскіх прадпрыемствах. Параноя ўладаў перад бязвыбарамі набірае абароты. Аб'ектыўна і па-беларуску прыглядаемся да галоўных навінаў гэтай суботы, 25 студзеня. Вітаю, Віталь Бабін з вамі і сёння ў нас. Апошні дзень датэрміновага галасавання. Ці будзе рэкорд у выніку 5 дзён? Для іх гэты рэкорды важныя самі па сабе, а не для нейкага выніка. Лукашенко хоча ўзяць льготны крэдыт у Кітаі. Кітай зацікаўлены ў пэўных стратэгічных сферах Беларусі. Напрыклад, кантроль над лагістыкай, кантроль за межамі. Шматмільённыя інвестыцыі, як Беларусь губляе. Айчынны бізнес, які актыўна працягвае рэлакацыю ў Літву і Польшчу. У Польшы за апошні час з'явілася больш за 7 тысяч кампаній, 12 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў. Гэта з беларускім пашпартам альбо з беларускім капіталам. За дзень да асноўнага дня галасавання на лукашэнкаўскіх выбарах у інтэрнэце з'явіўся дыпфейк са Святланай Ціханаўскай, згенераваны нейрасеткамі. На ім нацыянальная лідарка нібыта заявляе, што пастанавіла скласці сябе ўсе паўнамоцтвы. Дзеля гэтага нават стварылі фэйкавы тэлеграм-канал Ціханаўскай, які існаваў больш за 2 месяцы. Да чаго ж варта рыхтавацца беларусам у асноўны дзень галасавання, то бок заўтра. Ян Федарович. У Беларусі праблемы з доступам да некаторых интернет-ресурсаў, паведамляюць наши глядачи. Блокировка интернета является частью проблемы. То есть в текущий момент репрессивное государство дополнительно запускает различные дезинформационные кампании. То есть, условно говоря, создает поддельные чат-боты политических акторов, независимых медиа и так далее. Эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Кванталіяне заклікае карыстацца толькі праверанымі крыніцамі інфармацыі, а да таго ж дае параду на выпадак, калі блакаванне інтэрнету працягнецца. Если будет включена блокировка тех или иных сервисов, то использование VPN позволяет это обходить, потому что вы подключаетесь к интернету через другую страну, и, соответственно, там эти сервисы не заблокированы, можно получать доступ к информации независимой, там, может быть, Telegram доступ. Між тым, сёння ў Беларусі апошні дзень датэрміновага галасавання. Яўка ў выніку 4 папярэдніх дзён уражвае. По вчерашнему дню процент явки избирателей составил 35,99, почти 36%. Відавочна, неўзабаве гэты адсотак яшчэ павялічыцца, ды імаверна перакрые рэкордныя лічбы датэрміновага галасавання ў 2020-м. Тады свае галасы заўчасна аддаў нібыта больш за 41% выбарнікаў. Все знаходзіцца пад поўным кантролем улады, ніякай пагрозы, што хтосьці недзе напіша неправільныя для ўлады лічбы галасавання, няма. Таму гэта мае чыста такое значэнне, як сістэма, як тое, што павінна працаваць незалежна ад абставінаў. Для іх гэты рэкорды важныя самі па сабе, а не для нейкага выніка. І гэта не ўсе навіны ад цэнтрвыбаркамаў. Паводле ягонага кіраўніка ў выбарчыя спісы ўнесеныя блізу 7 мільёнаў асобаў. Адметна, што на мінулых выбарах ЦВК падаваў усяго на 4 тысячы больш. І гэта не апошні цікавы факт ад Ігора Карпенкі. Самый возрастной житель нашей страны, кто внесен в списки для голосования, женщина, ей 120 лет, она проживает в Минской области. Заўтра асноўны дзень галасавання, а агулам у Беларусі будуць працаваць 5325 выбарчых участкаў, а вось прагаласаваць за мяжою беларусы не змогуць. Для гэтага ім неабходна прыехаць на радзіму на адмысловы участак у адным з абласных цэнтраў. Са словаў Карпенкі, такую магчымасць скарысталі 52 асобы. Дыяспора па-за межамі Беларусі велізарная, і ў параўнанні з 2020 годам яна не можа галасаваць, таму мы не зможам убачыць, колькі людзей прагаласавала ў Вільні ці іншых еўрапейскіх сталіцах. Гэта паказвае вялікі страх рэжыму з 2020 года. У выбарчых спісах 5, у тым ліку 4 спойлеры, чые выбарчыя праграмы наўрад ці добра вядомыя беларусам. У тым ліку таму, што выпускі ўсіх дзяржаўных тэлеканалаў прысвечаны аднаму канкрэтнаму кандыдату. Все вы как один мои дети. Ян Федарович, Белсад. Беларусь мае намер узяць льготны кітайскі крэдыт. Перамову пра яго атрыманне будзе весці Міністэрства фінансаў.
Адпаведны дакумент з'явіўся на нацыянальным прававым партале. Што праўда, на якія мэты афіцыйны Менск пазычае грошы, на якіх умовах, ды ўвогуле пра якую суму гаворка, пакуль невядома. Китай зацікавлений в певних стратегічних сферах Білорусі. Китай зацікавлений у певних стратегічних сферах Білорусі, наприклад, контроль над логістикою, контроль за межами, некими об'єктами, які може використати Народно-визволенча армія Китаю. Бо ми бачили, як літом пройшли перші у історії відкрите вучення на території Білорусі, Народно-визволенчої армії Китаю і Білорусі. Вучэнні будуць працягнутыя, у тым ліку з удзелам Расіі. Ёсць таксама інфармацыя, што НВАК, то бок Народна-вызваленчая армія Китаю, нікуды не з'ехала з Менску, яны там працягваюць працаваць. Таму я гаварыў бы, што гэта пэўная ваенізаваная структура, якая можа быць выкарыстаная. Да таго ж Кітай зацікаўлены ў развіцці беларускага аграсектару, якраз адмыслова пад патрэбы КНР, бо з Украінаю Кітай цяпер не будзе так актыўна гандляваць. Паводле розных падлікаў, пасля мінулых выбараў з нашай краіны з'ехалі ад 500 тысяч да амаль мільёна беларусаў. Часта гэта не толькі кваліфікаваныя спецыялісты, але і бізнэсоўцы. Чаму беларусы абіраюць для бізнесу іншыя краіны, як вярнуць іх у Беларусь, шукала адказу Ірына Дорофейчук. Паводле папярэдніх падлікаў Дэпартаменту міграцыі Літвы, у гэтай краіне станам на 1 студзеня жывуць 57,5 тысяч беларусаў. Адзін з іх – Зміцер Фурманаў, уладальнік крамы «Кропка» ў Вільні. Здесь довольно все просто. Здесь отчиняется праз сайт податковая индивидуальная деятельность и праз там буквально, литерально праз гадзіну ты можешь уже иметь на руках этот сертификат индивидуального предпринимальника и працаваць. Гэтаксама праз інтэрнэт індывідуальную дзейнасць можна і пашырыць, і закрыць. Са словаў Змітра, з правяраннямі падаткавікі прыйдуць толькі ў тым выпадку, калі ёсць скаргі. Пры гэтым не аштрафуюць адразу, а дадуць час на выпраўленне недахопаў. Літва зацікаўлена у тым, каб больш было працавала малых бізнесаў і індывідуальных прадпрымальнікаў, таму што гэта ўсё падаткі, і чым больш будзе таких супрацоўнікаў бізнесаў, таму і больш будзе атрымліваць дзяржава ад падаткаў, грошаў. Падаткі ў літоўскі бюджэт плацяць і буйныя бізнесы з беларускімі каранямі. У спісе 500 найбуйнейшых падаткаплатнікаў краіны 6 такіх кампаніяў. Дзве з іх, ІПАМ і Wargaming, займаюць 2 першыя месцы ў Літве ў сектары IT паводле велічыні падаткаў. Яшчэ больш кампаніяў з беларускімі каранямі ў Польшчы. У 2023 беларусы інвеставалі ў эканоміку гэтай краіны больш за 3 мільярды еўраў. Выязджае шмат бізнесменаў, якія ствараюць свой бізнес з нуля, альбо інвестуюць у замежныя кампаніі, якія ўжо існуюць на рынку. Напрыклад, у Польшы за апошні час з'явілася больш за 7 тысяч кампаній, 12 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў. Гэта з беларускім пашпартам альбо з беларускім капіталам. Лукашэнкаўскі рэжым усведамляе праблему выезду працаўнікоў і вываду капіталу з Беларусі. Калі вярнуць людзей беспаспяхова спрабуюць стварэннем так званай камісіі вяртання, то з выцекам бізнесу змагаюцца інакш. Напрыклад, ён разрывае пагадненне аб пазбяганні двайнога падаткаабкладання з так званымі несяброўскімі краінамі, уводзіць падвышаныя падаткі на выплаты дывідэнтаў, забараняе без спецыяльнага дазволу адчужэння маёмасці, якая належыць замежным інвестарам. Увогуле усяляк абмяжоўвае і ускладняе вывад капіталу з Беларусі. Пры стварэнні бізнесу ў Польшчы беларусы сутыкаюцца з цяжкасцямі пры рэгістрацыі ды адкрыцці банкаўскіх рахункаў, але краіна зацікаўленая ў такіх бізнесоўцах, азначае Ярослав Кот. Зараз другая хваля сыходзіць там, дзе не падабаецца з тых краін, як з Літвы і іншыя. І нават робіць польская ўлада больш хуткімі вялікую колькасць працэсаў. І гэта падабаецца. Таксама адчыняюцца нейкія інкубатары, якія дапамагаюць усё рабіць на пачатку. Што ж да вяртання бізнесаў у Беларусь, патрэбныя кардынальныя змены ў нашай краіне, адзначае адмыслоўца. Найперш, шанаванне прыватнай маёмасці і вяршэнства права. Ірына Дорофейчук, Белсад. Вайсковая дапамога Злучаных Штатаў Амерыкі Кіеву не спынілася, пра гэта заявіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі.
Напярэдадні стала вядома, што ЗША прыпынілі праграму дапамогі іншым дзяржавам. Маўляў, гэта магло закрануць і Украіну. Документ прадугледжвае замарожванне дапамогі на 90 дзён. Пастанова не датычыць толькі Ізраілю і Егіпту. Паводле выдання «Палітыкаў» указ дзяржаўнага дэпартаменту ЗША, цытата, шакаваў некаторых чыноўнікаў. Новаабраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп загадаў прыпыніць дапамогу іншым краінам да моманту, пакуль урад не праверыць і не пярэчыць вылучэння гэткай дапамогі ягонаму замежна-палітычнаму курсу. Групоўка «Хамас» перадала Чырвонаму крыжу 4 ізраільскіх палонных. Гаворка пра вайсковых жанчын, захопленых баевікамі 7 кастрычніка 2023 года, у дзень нападу на Израиль. Весь Израиль, я не знаю, наверное, сейчас прыгает и плачет от радости о том, что еще 4 человека вернулись, то эти девушки провели в плену 477 дней. Okay? То есть то, в каких условиях они содержались и как их кормили, сколько времени они проводили в туннелях без солнца и так далее, мы узнаем позже. На данный момент самое главное, что они возвращаются, и скоро обнимут их родители. В свою чаргу, паводле дамовы, Ізраіль мусіць выпусціць з турмаў 180 палестынскіх вязняў. Верагодна, сярод іх будуць чальцы палестынскага ісламскага джыхаду, Хамасу і Народнага фронту вызвалення Палестыны. Некаторыя з іх адбываюць пажыццёвае зняволенне. Сённяшні абмен другі з моманту дамоўленасці пра спыненне агню. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Выданні, што могуць нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Спіс кніг, якія з такой фармулёўкай забараніла Міністэрства інфармацыі, вырас амаль удвая. Сярод іх бестселлеры «Да самога раю» і «Маленькае жыццё Гані Яна Гігары», «Калыханка Чака Поланіка», а таксама вядомая кніга «Гулаг» аўтарства амерыканскай пісьменніцы Энн Эпплбаум. Гэта першае папаўненне спісу з моманту яго стварэння летась у лістападзе. Першапачаткова ў ім было 35 пазіцыяў, пасля пашырэння стала 65. Як правесці дзень выбараў, калі пераможца загадзя вядомы і гэта дакладна не твой кандыдат? Дэмакратычныя сілы і дыяспара беларусаў па ўсёй Еўропе прапануюць свой фармат. Далучыцца да яго можна будзе офлайн, калі вы за мяжою, і онлайн, калі вы ў Беларусі. Алесь Залеўскі. Я вельмі вас усіх чакаю і да сустрэчы. Старт сустрэчы Святланы Ціханаўскай з беларусамі запланаваны на 12-ю гадзіну дня ў цэнтры Варшавы, на плошчы Трох крыжоў. Адтуль удзельнікі сустрэчы пройдуць маршам да Каралеўскага замку, дзе адбудзецца мітынг. Хаця асноўныя падзеі адбудуцца ў памяшканнях. Дэмакратычныя сілы рыхтуюць форум «Беларусы годны лепшага». Следчы камітэт папярэдзіў пра адказнасць імаверных удзельнікаў, але шмат хто з вядомых палітыкаў ды актывістаў пацвердзіў свой удзел. Іхныя прамовы будуць чаргавацца з выступамі легендаў беларускай музычнай сцэны. В очередной раз режим Лукашенко крадет наши голоса. Но мы должны показать всем, что мы не перевернули эту страницу. Сейчас мы здесь, белорусы в изгнании, голос. Голос политвязней, голос тех, кто остался в нашей стране. Голос, который должен громко звучать в Европе. Таму дапамагайце, калі ласка, даражэнькія, несці нам заўтра самы вялізны бел-чырвона-белы сцяг у еўразвязе. Ён памерам болей 350 метраў. Нам патрэбна шмат людзей. Прыходзьце і далучайцеся да маршу. Ёсць у акцыі і канкрэтная палітычная мэта. Выбары адбываюцца ў ключавы для беларускай гісторыі перыяд, калі шмат у чым далейшы суверэнітэт і незалежнасць Беларусі залежаць ад геапалітычных раскладаў, у тым ліку магчымых перамоваў наконт пасляваеннай будучыні Еўропы. Так ці інакш, гэта будзе праз пару дзён пасля інаўгурацыі Трампа новым прэзідэнтам ЗША. Это будзе першае палітычнае мерапрыемства з новай адміністрацыі, на якую новая адміністрацыя ЗША будзе рэагаваць. Нам трэба расказаць пра нашу барацьбу, нашыя мэты, важнасць захавання беларускай незалежнасці.
Калі вам не да палітыкі, суполка «Беларусь Outside Sound System» у 4 гарадах Польшчы ладзіць рэйв з адметнымі выканаўцамі альтэрнатыўнай і электроннай сцэны. Рыхтуюцца дзясяткі акцыяў ад беларускай дыяспары і ў іншых еўрапейскіх гарадах. Сачыце за анонсамі. Гледачы Белсату могуць далучыцца да івентаў онлайн праз нашу трансляцыю. Калі гэта вам бяспечна. У любым выпадку раім спампаваць некалькі версій VPN. Калі іх заблакуюць, знойдзеце наш стрым пад адрасам ніжэй. Алесь Залеўскі, да сустрэчы. Спадарства, наперадзе вас чакае рубрика онлайн, дзе мы разам прыгледзімся да самых цікавых публікацыяў на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.ru, а таксама у сацыяльных сетках. Ужо праз імгненне запрашаю. Ядравы парасон России, культ особы Лукашэнкі і чаканне адлігі. Беларускія эксперты рэпрэзентавалі справаздачу пра перадвыбарчыя трэнды ў палітыцы і гаспадарцы. З галоўнымі тэзамі адмыслоўцаў вы можаце знаёміцца ў артыкуле на нашай старонцы belsat.ru. Галоўным трендам у вонкавай палітыцы, на думку аналітыка Артёма Шрайбмана, стала ўсё большае ўцягванне Беларусі ў вайскова-стратэгічныя ініцыятывы Расіі. Расія знаходзіць новыя фарматы выкарыстання тэрыторыі Беларусі для спробаў ядравага стрымлівання і шантажу Захаду, зазначае палітолаг. Адначасова, вызваляючы палітвязняў, афіцыйны Менск дасылае Захаду сігналы запрашэння да дыялогу. Аднак там у шчырасць гэткіх жэстаў Лукашэнкі не вераць, дадае Шрайбман. Дысананс паміж усё больш актыўнымі спробамі Менску ініцыяваць дыялог з Захадам і ізаляцыяй Беларусі, якая толькі ўзмацняецца, сведчыць аб тым, што заходнія сталіцы і далей успрымаюць сігналы Менску як прынцыпова недастатковыя і непаслядоўныя. Думкі аналітыкаў пра тэндэнцыі ва ўнутранай палітыцы і гаспадарцы, а таксама пра асноўныя трэнды ў дзеяннях дэмакратычных сілаў чытайце на нашай старонцы belsat.ru. Я буду галасаваць за хіжняка. Такую цытату из паведамлення адной з падпісальніц назваў сваю аўтарскую калонку для нашай старонкі belsat.ru Александр Кнырович. У ёй блогер-прадпрымальнік і вядоўца белсатаўскай праграмы «Атмасфера» разважае над тым, якую стратэгію дзеянняў абраць звычайным беларусам на так званых выбарах прэзідэнта і ці можа любое дзеянне грамадзянаў у цяперашняй сітуацыі мець хоць нейкі ўплыў на падзеі. Адзінае, на што можа паўплываць абраны грамадзянамі варыянт дзеянняў, з чым ён хоць неяк суадносіцца, дык гэта з адчуваннем унутранай гармоніі самім сабой. Я асабіста зрабіў тое, што лічыў максімальна адэкватным сітуацыі, а легальныя магчымасці для калектыўнага дзеяння адсутнічаюць. І гэтым задаволіцца. Зыходзячы з выкладзенага, байкот, хіжняк або сонейка не мае прынцыповага значэння. Беражыце сябе. Гісторыю найстарэйшай з вайскоўцаў Нацыянальнай гвардыі Украіны Тацяны Цаплюк распавядуць мае калегі ў відэа на нашай старонцы ў Фэйсбуку. Жанчына была вайсковым медыкам яшчэ ў часы вайны ў Афганістане. Як валанцёрка дапамагала пацярпелым на Майдане, ратавала жыцці на ўсходзе краіны, а поўнамаштабнае расійскае ўварванне сустрэла ў родным Марыуполі. У траўні 2022 года Тацяна трапіла ў расійскі палон, дзе пенсіянерку пратрымалі 8 месяцаў. Завжди вони кричали, що недостатньо широко ноги, ширі, і били з розгону от жінки, наглядачки, били з розгону по нозі. Мене пару раз так ударили, я боялась, щоб мені не порвали зв'язки, щоб не зробили каліку, я просто падала. А дівчатка дехто терпіли і намагались встояти, і їм робили дуже боляче. Што будуць рабіць прапагандысты, калі Лукашэнкі не стане? Гэтае пытанне расійскай журналісткі Ксеніі Сабчак поставила ў ступор прапагандыста Заронка. Аўтары праграмы «Хай так» пафантазіявалі, як бы мог выглядаць першы выпуск праграмы Заронка пасля навіны пра смерць дыктатара. Поўны выпуск «Хай таку» чакае вас у нашым YouTube-канале Белсат Лайф. Про западные мрази, укутавшиеся в коллаборационистские БЧБ флаги.
Я приветствую вас, родненькие! Верим, можем, переможем! Я всегда был с вами. Я просто не мог говорить правду, потому что находился под тяжелым перцем диктатуры. Но всем своим видом я показывал, что против Лукашенко. Отлетевшие от рубашки пуговицы я показывал, что кровавый агрофюрер окончательно оторвался от реальности. Мяркую, што так яно і будзе з Григоріем Азарёнкам у будучыні. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. Дзякуй за ўвагу. Сустрэнемся заўтра о 20:00 у адмысловай студыі разам з маёй каляжанкай Алінай Коўшык правядзем гаспадарства эфір, прысвечаны лукашэнкаўскім бязвыбарам. Да сустрэчы.